нядзельным эфіры інфармацыйная праграма «7 дзён» і яе вядучая Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Сёння 4 верасня і на працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі тыдня, якім завяршылася лета і стартавала восень. Нашы карэспандэнты не паддаліся восеньскай хандры і знайшлі мноства цікавых навін. Пра іх і раскажам. Новы навучальны год стартаваў. Першы званок прагучаў для 111 тысяч навучэнцаў Віцебскай вобласці, больш за 12 тысяч з іх першакласнікі. Дзень ведаў губернатар сустрэў у Оршы. Абласны суботнік правялі напярэдадні дня ведаў. Удзел у ім прынялі больш за 250 тысяч чалавек. Заробленыя сродкі накіравалі на падрыхтоўку школ да новага навучальнага года і правядзенне свята працаўнікоў вёскі дажынкі 2016. Трэнераў і спартсменаў зборнай Беларусі па скачках на батуце ушанавалі ў Віцебску. Алімпійскае золата Уладзіслава Ганчарова – адна з галоўных тэм у спартыўным асяроддзі. Старшыня аблвыканкама паабяцаў, што ў Віцебску з'явіцца новая спецыялізаваная зала для трэніровак. Нацыянальнае свята Дзень беларускага пісьменства адзначаецца сёння. У розны час імпрэзы праходзілі ў розных культурных і гістарычных цэнтрах краіны. Сёння свята сустракае рагачоў Гомельскай вобласці. Дамінанты ўрачыстасці – тэма года культуры і юбілейныя даты літаратараў – Зметрака Бядулі, Кандрата Крапівы, Максіма Богдановича, Івана Мележа і Івана Шамякіна. Наступнай сталіцай Дня пісьменства стане Полацк. Тут свята праходзіла ўжо не адзін раз. У Полацку нарадзіўся Францыск Скарына, а ў 2017 годзе адзначаецца 500-годдзе беларускага кнігадрукавання. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шаснёў павіншаваў з днём ведаў вучняў Аршанскай гімназіі нумар 1 і расказаў, якія змены чакаюць сістэму адукацыі рэгіёну. Віктор Праліч з падрабязнасцямі. Пазнаць учарашніх дашкалят нескладана. На урачыстай лінейцы, прысвечанай пачатку новага навучальнага года, іх выдаюць вялікія букеты і зачараваныя вочы. Для першакласніка Димы Коновалова гэты дзень доўгачаканы. Мы обычно ходили по субботам в школу, и мне очень нравилось. Честно, у нас учительница хорошая. Вообще, класс нам очень нравится. Вроде я как и с друзьями иду, мне это очень хорошо. Здесь и Валик пришел, мой друг. Мне все нравится. Запомніцца гэты дзень для ўсёй установы адукацыі. Сёння сюды прыехаў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шаснёў. Губернатар уручыў сертыфікат на 20 тысяч рублёў. Дадатковую грашовую падтрымку аказаў і мясцовы райвыканкам – 10 тысяч рублёў. Нядаўні сябр горада Оршы, адзін з буйнейшых банкаў, прафінансаваў падарунак першакласнікам, 5-е па ліку выдання буквара Аршанскага. Вы, ребята, аршанцы, все пойдете в этом году еще чуть-чуть более обогащенными, чем все остальные. Пусть завидуют вам во всей Беларуси, потому что у вас в каждом рюкзачке будет лежать еще букварь Аршанский, где собрано все самое лучшее, что есть в Орше, в Аршанском крае. И более того, вы можете это прочитать на русском и белорусском языке, что тоже немаловажно. Даўшы адмашку навучальнаму году, кіраўнік вобласці азнаёміўся з матэрыяльнай базай установы. Сёння цеснае супрацоўніцтва з паркам высокіх тэхналогій дазваляе тут плённа займацца распрацоўкай роботаў. На інтэрактыўных дошках матэрыял са сталічнага ліцэя Белдзяржуніверсітэта. Традыцыяй у Дзень ведаў стала ўручэнне першакласнікам падарунка ад прэзідэнта – кнігі «Беларусь. Наша родима». Я вижу для себя, что мы должны сделать, чтобы действительно за очень короткий промежуток времени создать школы будущего. Чтобы опередить даже время, мы об этом говорим, чтобы сегодня отыскать самое лучшее не только в области или в республике, а перенять лучший мировой опыт и создать в Витебской области несколько базовых школ, на которых мы отработаем буквально самое лучшее мировое оборудование, лучшие какие-то программы, обеспечения и так далее и тому подобное. Это должно родиться вот буквально, ну не в этом году, а в следующем году мы должны уже к этому подойти. Першы урок ва ўсіх 423 школах прысвечаны адной тэме – на мір завешчаны берагчы, а ўжо заўтра навучэнцы адправяцца ў самае цікавае падарожжа па вялікай краіне ведаў. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны Орша. Хвалюючым Дзень ведаў выдаўся і для першага намесніка прэм'ер-міністра Беларусі Васіля Мацюшэўскага. Былы выпускнік сярэдняй школы нумар 3 горада Оршы наведаў сваю родную установу. У шэрагу важных дзяржаўных спраў першы віцэ-прэм'ер прыехаў павіншаваць настаўнікаў і вучняў з новым навучальным годам. Прадстаўнік улады пажадаў усім поспехаў і ўручыў падарункі.
На школа, она очень много оставляет в жизни человека, это безусловно. И очень приятно сюда вернуться, посмотреть на то, что школа не просто стоит на месте, то есть она развивается. И можно только порадоваться за детей, в общем, за учителей, которые создают такую очень достойную атмосферу. Пасля афіцыйных мерапрыемстваў Васіль Мацюшэўскі прайшоўся па любімай школе. Ён наведаў заняткі, дзе не толькі паразмаўляў з вучнямі, але і паўдзельнічаў у інтэрактыўных гульнях. Чакалі, рыхтаваліся. Назаўсёды запомніць сваю першую лінейку першакласнікі Гарадоцкага района. У Пальмінскай і Бычыхінскай школах у Дзень ведаў пабывалі ганаровыя госці, якія павіншавалі школьнікаў з пачаткам новага навучальнага года і ўручылі падарункі. Падрабязнасці ў Сергея Місурагіна. Першай кропкай на нашым святочным школьным маршруце стала Пальмінская сярэдняя школа. Сёння тут у сваю дружную сям'ю прымалі не толькі першакласнікаў, а і настаўнікаў. Справа ў тым, што на Гарадоччыне зачынілі дзверы адразу 3 школы, і цяпер Пальмінка стане другім домом для 24 вучняў і 7 педагогаў. Примем с удовольствием, мы уже их приняли, они уже освоились, поэтому получили достойную нагрузку. Я люблю всегда, когда приходят новые учителя, мы их всегда с удовольствием принимаем. Стараемся, чтобы они у нас задержались надолго, не на 1, не на 2 года, чтобы они оставались и работали. Мне сказали, что хорошая школа, дружный коллектив, вот поэтому из мест, которые я могла выбрать, я выбрала эту. Как принимают, как встречают, какие задачи ставят? Ну, я второй день, поэтому принимают меня пока хорошо. Старшыня абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў балаціраваўся па гарадоцкай выбарчай акрузе. Цяпер тут ён часты госць і не па чутках ведае аб праблемах рэгіёна. Каб падтрымаць школу, палепшыць яе матэрыяльна-тэхнічную базу, дэпутацкі корпус і мясцовы райвыканкам падрыхтавалі падарункі. На материально-техническое обеспечение школы перечислено 500 миллионов недремирных рублей. Это в основном на ремонт кровли и 120 миллионов на закупку компьютерной техники. Ну и учитывая то, что 37 учеников и воспитанников из Кабища будут ежедневно сюда ездить, я думаю, что ближайший автобус, который будет тоже нами приобретен, тоже придет в эту школу. Школьной краіны няма ни на одной карте. Яе трэба открыть и познать. У Пальмінскай школе сегодня за парты сели 16 першаклассников, а лепшей вучаніцай дня стала юная Виолетта Рабцевич. За некалькі хвілін яна поспела вершу рассказать, першы звонок дать и на пытанне корреспонденту отказать. Я учусь стихи, умею читать и звонить в колокольчик. Не менш шчырай, добрай і урачыстай атрымалася лінейка і ў Бычыхінскай сярэдняй школе. У госці да дзяцей і настаўнікаў завіталі супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. А ўзначальвае іх былы выпускнік школы, а зараз міністр па надзвычайных сітуацыях Беларусі Уладзімір Вашченка. На працягу некалькіх гадоў ён наведвае родную школу і прыязджае не з пустымі рукамі. Уже 3-й или 4-й раз я здесь вместе со своими земляками. Тем более сегодня в школу идут внуки моих одноклассников. Конечно, здорово. А в целом надо сказать, что вот эти традиции торжественно отмечать первый день нового учебного года, это здорово. Действительно, есть возможность и взрослым вспомнить свои школьные годы. То счастливое, беззаботное детство. И, конечно, порадоваться за наших детей, за наших людей, потому что в нашей стране делается все, чтобы образование было и доступным, и качественным, и помогало определяться в жизни. Хороший подарок нам сегодня подарил Владимир Александрович Ващенко, наш выпускник, наш дорогой гость. Огромный телевизор, все видели его сегодня. Вот. Хорошие подарки подарил отдел образования, спорта и туризма. 2 комплекта новой мебели, 2 класса. Віншаванні, пажаданні, словы бацькоўскай падтрымкі і матуліны парады гучалі ў адрас першакласнікаў і выпускнікоў. Галоўнае, каб гэта зерне досведу трапіла ў спрыяльную глебу. Сергей Місурагін, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Да новага навучальнага года ўсе шматдзетныя сем'і ў Віцебску атрымаюць матэрыяльную дапамогу са сродкаў гарадскога бюджэту. Адпаведнае рашэнне прыняў гарвыканкам. Аб'ём адзінаразовай выплаты на кожнага навучэнца школы альбо сярэдняй спецыяльнай установы складзе 40 рублёў. Выплата матэрыяльнай дапамогі будзе праводзіцца да 1 кастрычніка управленнямі сацыяльнай абароны адміністрацыі раёнаў горада Віцебска па месцы рэгістрацыі аднаго з бацькоў. Новы навучальны год для 111 тысяч навучэнцаў Віцебскай вобласці пройдзе пад знакам якасці. Асноўныя задачы і накірункі ў развіцці сістэмы адукацыі рэгіёну абмяркоўвалі на абласной педагагічнай канферэнцыі з удзелам намесніка прэм'ер-міністра краіны Наталі Качанавай, прадстаўнікоў Міністэрства адукацыі і аблвыканкама. Як гэта будзе ажыццяўляцца на практыцы, наш карэспандэнт Інна Кірыенкава.
Школа Віцебшчыны каторы год запар дэманструе высокі ўзровень адукацыі. Якасць навучання ў сельскай мясцовасці не саступае гораду і цалкам адпавядае сучасным патрабаванням. 10-11 класс дети идут к нам для того, чтобы иметь возможность, в связи с тем, что у нас сотрудничество с вузами, заключены договора, централизованно заниматься подготовкой к школе. У нас 10 класс профили открыты, это у нас физико-математический профиль, это у нас химико-биологический профиль. Вот, поэтому у нас есть чем сегодня завлечь детей, и поэтому дети с удовольствием к нам идут. Сучасны выгляд, якасны рамонт, навейшае абсталяванне. Школа ў глыбінцы імкнецца трымаць сваю марку. І ў гэтым ёй дапамагаюць усе. Мясцовыя ўлады, падшэфныя арганізацыі, спонсары. Немалую долю складаюць сродкі, атрыманыя ад пазабюджэтнай дзейнасці саміх устаноў адукацыі. Так, у Верхнедзвінскім раёне ўжо сёлета зарабілі каля 65 тысяч рублёў. Створаная матэрыяльна-тэхнічная база дазволіць працаваць яшчэ больш эффектыўней. В первую очередь это над качеством образования, на всех ступенях образования. Обязательно пополнять материальную базу и обязательно уделять будем внимание дополнительному образованию, чтобы был стопроцентный охват детей дополнительным образованием. Хотя хочу сказать, что уже целый год у нас нет ни одного преступления, совершенного школьниками. Поэтому приятно об этом говорить. Мы решили с учителями на педагогической конференции, что мы будем так держать. Сучасная школа становіцца ініцыятарам цікавых ідэй і прапаноў. Новы інавацыйны праект у сферы праграмавання запускаюць сёлета установы адукацыі Аршанскага района. На базе нашей IT-академии будут проводиться факультативные занятия, дополнительным платное обучение в новой среде программирования. И в рамках инновационного проекта в школах также будут проходить факультативы. IT-академия будет работать в различных направлениях, в том числе и робототехнику. Сегодня мы на выставке как раз-таки демонстрируем возможности. У ребят уже есть достижения. Сёння неабходна павышаць статус прафесіі настаўніка, адшукваць магчымасці для стымулявання яго працы. Зараз пытанні павышэння заработнай платы педагогаў вырашаюцца на дзяржаўным узроўні. Одно из предложений, которые мы уже подготовили на постановление правительства, это то, что при оказании дополнительных услуг педагоги, имеющие квалификационную категорию, эта же квалификационная категория будет учитываться и при оплате дополнительных услуг. Раньше было несколько по-иному, потому что, оказывая дополнительные услуги, преподаватель должен был еще подтвердить категорию. Поэтому это очень важный аспект, который сегодня, я думаю, будет определенным стимулом для работы педагогов в дополнительном образовании. Сэкономить пэўныя сродкі дазволіць і аптымізацыя сістэмы прафтэхадукацыі. Дзве установы сёлета будуць рэарганізаваны. Борковический профессиональный лицей присоединен к Полоцкому государственному профессиональному лицею сельхозпроизводства. И это Витебский станкоинструментальный колледж присоединен к Витебскому индустриально-строительному колледжу и образован у нас Витебский технический колледж. Система профтехобразования обладает большой инфраструктурой, поэтому нам нужно тоже с целью оптимизации расходов задаваться этими вопросами. Школа вяртаецца да профільнага навучання. Сёння важна, каб набытыя навыкі і напрацоўкі дзеці маглі выкарыстаць у далейшым сваім жыцці. Інна Кірыенкова, Кірыл Кайзберг, навіны Віцебск. 1 верасня ў Віцебскай вобласці адчынілі дзверы 26 прафесійна-тэхнічных устаноў. Дзве з іх рэарганізаваныя і будуць працаваць у новым статусе. Сярод іх і Віцебскі дзяржаўны тэхнічны каледж, да якога далучылі станка-інструментальны. Як гэта адаб'ецца на падрыхтоўцы кадраў, пацікавілася наша здымачная група. Будучыя архітэктары-будаўнікі сёлета пад адным дахам з механікамі і тэхнікамі будуць засвойваць азы сваёй прафесіі. У Віцебскім тэхнічным каледжы было дастаткова месца, каб размясціць усіх. Агульная колькасць навучэнцаў сёлета складзе 1600 чалавек. Адразу прыраслі на некалькі сот. Актавая зала ледзьве магла змясціць усіх першакурснікаў. Па традыцыі ім у першы дзень заняткаў уручылі навучэнскія білеты. Правялі азнаямляльную экскурсію па каледжы, куратары азнаёмілі з арганізацыяй навучальнага працэсу. Дмитрий Юкович приехал с глубокого и будет учиться по специальности техник-будовник. Интересно создавать что-то новое. Создавать не только для себя, а для людей, для будущего нашей страны. Я думаю, еще после
окончания учебного заведения поступать в высшее учебное заведение, чтобы стать уже инженером-строителем. І калі прафесію будаўніка выбіраюць юнакі, то на архітэктара вучацца ў асноўным дзяўчаты. Конкурс сюды сёлета склаў 3 чалавекі на месца. Наогул у каледжы няма праблем з набором. Да таго ж, усе выпускнікі атрымліваюць першае рабочее месца. У нас ребята, помимо того, что получают профессию техник-строитель, они еще получают и рабочие профессии. Мы их можем распределить не только, мастер-прораб, да, то мы можем их еще и на какую-то рабочую профессию распределить. Поэтому им это очень даже устраивает и нравится. То есть если на ступень ПТУ они только с рабочей профессией, то у нас они и рабочая профессия, и плюс еще среднеспециальный техник-строитель. Тут імкнуцца ісці ў нагу з часам, рыхтуюць кадры ў адпаведнасці з патрабаваннямі рынку. Сёлета ўпершыню набралі групу на спецыяльнасць лагістыка. Уровень преподавателей высокий, поэтому им по силам и новые дисциплины, и разработка новых учебных планов. Поэтому качество подготовки на первом месте. У выкладчыкаў і майстроў вытворчага навучання ёсць стымул для павышэння свайго прафесійнага ўзроўню і майстэрства, у тым ліку і матэрыяльны. Дзякуючы праведзенай рэарганізацыі, у іх стала больш магчымасці зарабіць. Учитывая, что большее количество групп и больше учащихся, они имеют возможность и сейчас, и в будущем перспективе иметь хорошую нагрузку. И у нас нагрузка где-то больше ставки, 1,5 ставки, ставка с четвертью и так далее. Поэтому выигрывают и преподаватели. Мы не теряем сильный потенциал. Самые лучшие преподаватели перешли к нам на работу, мы объединились, это дает положительный эффект. Палепшыцца і фінансавае становішча установы. Вызваленыя сродкі, якія раней ішлі на ўтрыманне будынка станка-інструментальнага каледжа, яго асвятлення і ацяплення, пойдуць на ўмацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы, заахвочванне педагогаў. Усё гэта будзе садзейнічаць павышэнню якасці навучання. Інна Кірыенкова, Кирилл Кайсберг, Навіны Віцебск. Выхаванне гарманічнай і адукаванай асобы, захаванне гістарычных і культурных каштоўнасцяў, сямейных традыцый і маральных устояў грамадства. Зараз няма няводнай сферы жыццядзейнасці чалавека, дзе б не ўдалося наладзіць цеснага і плённага супрацоўніцтва паміж дзяржавай і беларускай праваслаўнай царквой. Адпаведнае пагадненне было падпісана ў 2003 годзе. Шляхі ўзаемадзеяння і накірункі сумеснай работы знайшлі адлюстраванне ў праграме мер па выкананні пагаднення аб супрацоўніцтве паміж аблвыканкамам і Віцебскай, і Аршанскай, і Полацкай, і Глыбоцкай епархіямі, прынятай у 2008 годзе. І гэты дакумент знайшоў працяг. На гэтым тыдні адбылася сустрэча прадстаўнікоў 2 епархій і кіраўніцтва Віцебскай вобласці. Абодва бакі абмеркавалі шляхі далейшага супрацоўніцтва і падпісалі праграму на 2016-2020 гады. Соглашение, которое мы подписали, это как раз залог того, что должно быть среди нас, среди людей, среди мирян. Мир и спокойствие. И, наверное, для Витебской области, для православных наших, действительно сегодня достаточно такой исторический день. Во всех, так сказать, сферах идет хорошая такая полноценная работа. И я вот могу сказать, допустим, взять такой момент, как тюремное служение. Я потрудился где-то около 25 лет по этому направлению. У нас храмы созданы в колониях. Люди, которые желают себя переобразовать, можно сказать так, они, безусловно, имеют возможность вот этому к вечной истине, внутреннее преобразование, безусловно, обращаться к церкви. Акцент нужно сделать, конечно, на образовательном процессе, прежде всего в детских садах и в школах. Что личность, она формируется с пеленок. Знаете, если работать уже с человеком взрослым нелегко, то дети, как говорили философы, это тот воск, из которого можно вылепить личность. Прадстаўнікі духавенства Віцебскай вобласці выказалі словы падзякі кіраўніцтву вобласці за падтрымку і разуменне і падарылі кіраўніку вобласці Евангелие на стараславянскай мове. Да Дня ведаў у Полацку адкрылі пасля рэканструкцыі помнік самай загадкавай літары беларускага алфавіту у нескладоваму. Цытата Рыгора Барадуліна «Ад Еўфрасіні, ад Скарыны, ад Полацка пачаўся свет» зноў упрыгожвае знак. У літару «С» у слове «свет» упісаны знак сігнет Францыска Скарыны «Сонца і месяц». А яшчэ на стэле словы, у якіх ёсць аўтэнтычная літара. Еўфрасіня, Браслаў, настаўнік, слоўнік, дзеяслоў. Аўтар праекта рэканструкцыі полацкі мастак Ігар Куржалаў, які вырабіў і папярэдні варыянт помніка.
Агітацыйная кампанія кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь падыходзіць да завяршэння, да выбараў застаўся тыдзень. У Віцебскай вобласці конкурс на месца ў ніжняй палаце складае 4,5 чалавекі на месца. У перадвыбарнай гонцы прымаюць удзел 64 прэтэндэнта на мандат дэпутата, 49 з якіх члены палітычных партый. Сярод тых, хто збіраецца ў Палату прадстаўнікоў, амаль кожны пяты прадпрымальнік. Крыху больш за 10% кандыдатаў прадстаўнікі сацыяльнай сферы. У сельскай гаспадарцы працуе ўсяго адзін магчымы парламентарый. Усім кандыдатам у дэпутаты прадстаўлены роўныя правы для правядзення агітацыйнай кампаніі. Прэтэндэнты і іх давераныя асобы правялі больш за паўсотні масавых мерапрыемстваў і каля 700 сустрэч з выбаршчыкамі. За ходам выбарчай кампаніі ў Віцебскай вобласці сочаць міжнародныя назіральнікі. Прадстаўнікі місіі АБСЕ па дэмакратычных інстытутах і правах чалавека наведалі тэлерадыёкампанію «Віцебск» падчас правядзення тэледэбатаў кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі. Назіральнікі сустрэліся з кіраўніцтвам абласной студыі і расказалі пра асаблівасці работы місіі па назіранні за парламенцкімі выбарамі ў Беларусі. Назіральнікі ад місіі працуюць па ўсёй краіне і перадаюць справаздачы экспертам, якія знаходзяцца ў Мінску. Яны робяць абагульняючую справаздачу. Рады, што назіраю за ходам выбараў у Віцебску, у гэтым прыгожым старажытным горадзе на радзіме Шагала, якога я люблю. Паспеў пазнаёміцца з многімі людзьмі і спадзяюся, што змагу вярнуцца сюды з іншай місіі у якасці турыста. Каля 40 доўгатэрміновых назіральнікаў АБСЕ, БДІПЧ, якія прадстаўляюць больш за 20 краін свету, зараз працуюць па ўсёй Беларусі. У дзень выбараў да іх далучацца яшчэ 400 назіральнікаў, каб весці маніторынг выбарчага працэсу. Яны збіраюцца сачыць за адкрыццём выбарчых участкаў, ходам галасавання, падлікам бюлетэняў і падвядзеннем вынікаў. У выбарчай кампаніі удзельнічаюць таксама і ўнутраныя назіральнікі. У Віцебскай вобласці акрэдытацыю ўжо атрымалі амаль 4000 прадстаўнікоў грамадскіх аб'яднанняў, палітычных партый, працоўных калектываў і грамадзян. Складаныя ўмовы надвор'я сёлета значна ўскладнілі жніво. Нават тыя раёны, якія традыцыйна першымі збіралі збожжавы, сёлета апынуліся ў нялёгкай сітуацыі. Так, на Верхнядзвіншчыне некранутымі застаюцца яшчэ 10% плошчаў. Аптымальныя тэрміны ўборкі праходзілі пад дажджом. У ліпені ў раёне выпала 2,5 нормы ападкаў, а ў пачатку жніўня – 1,5. З-за моцных вятроў адзначаецца і высокая палегласць збожжа. Усё гэта значна замаруджвае тэмпы ўборкі, заўважыў па тэлефоне старшыня Верхнядзвінскага райвыканкама Игорь Маркович. Поля убирались выборочно, и сейчас еще остались места, где техника еще не идет. Конечно, потери, пережог топлива, много поломок, не выдерживает техника. Да плюс еще 2 дня назад ураганный ветер с градом уничтожил до 50% рапса. Много повреждений в лесополосе. Хоть и сложно, но все мы уберем. Комбайнеры-специалисты дежурят на поле, ловят каждую минуту. Все предприятия района оказывают помощь, в том числе акционерное общество «Нафтан» города Новополоцка. Хозяйство помогает друг другу, перебрасываем технику. Мехотряд агросервиса работает на уборке и кормозаготовке. Но сегодня самое трудное – это, конечно, обеспечение топливом. А впереди еще уборка кукурузы, сев. Вот здесь аграриям нужна помощь. А в остальном справимся сами. Тым не менш, у Верхнядзвінскім раёне больш за ўсіх збіраюць збожжа, амаль 35 цэнтнераў з гектара. У той час, як у сярэднім па вобласці каля 28 цэнтнераў на круг. Убрана каля 90% плошчаў, намалочана больш за 770 000 тонн збожжа. З-за праліўных дажджоў тэхніка не можа выйсці на палі Глыбоцкага раёна. Тут застаецца неўбранай 5-я частка плошчаў. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў правёў рабочую нараду па пытаннях развіцця аграпрамысловага комплексу. Рэарганізацыя прадпрыемстваў АПК пачалася ў Віцебскай вобласці. Яна прадугледжана указам нумар 320 ад 25 жніўня 2016 года аб развіцці сельскагаспадарчай вытворчасці ў Віцебскай вобласці. Падрабязнасці ў Юліі Устиновой. Рабочую поездку по Глыбоцкім раёне Мікалай Шарснёў пачаў з агляду палеткаў. Пасля заліўных ліпеньскіх дажджоў кожны метр пройдзены па вязкай глебе – гэта выпрабаванне для тэхнікі і для людзей. Губернатар асабіста азнаёміўся з ходам уборкі збожжавых, корманарыхтоўкай. Сітуацыя катастрафічная, страты велізарныя і незваротныя.
Обидно, конечно. Урожай большой, а убрать негде. Пробуем со всех сторон, день, ночь, стараемся как. Ну, что можем, то делаем. Но доехать, в принципе, невозможно нигде. Видите сами, урожай есть, а взять его нельзя. Это большие затраты и для хозяйства. Лёгкага хлеба не бывае, аднак настолькі цяжкая уборачная на памяці дасведчаных камбайнераў была гадоў 20 таму. У такіх экстрэмальных умовах, кажуць, дапамагла б гусенічная тэхніка, як выйсце меліярацыя. Тым часам, пакуль магутная тэхніка, як буксір, дапамагае выратаваць ураджай, упускаюцца агратэхнічныя тэрміны севу збожжавых культур. Не робіцца паспяховы задзел на будучы год. Вот этот К-700, который у нас задействован на буксировке, он мог бы работать. Видите, вот сейчас лопата находится. Это на трамбовке сонажной траншеи. То есть мы наш не можем закладывать сейчас со второго укоса. Это раз. Мы не можем задействовать технику мощную и на спашке, подготовке почвы для посева озимого рапса и озимых зерновых. Плюс вот те издержки, те колеи, которые вот на поле получаются, это же они еще, это раны на земле. Они не скоро заживут и не скоро эти вот участки дадут нормальный урожай. Сярэдняя ураджайнасць па раёне не дацягвае да 26 цэнтнераў з гектара, значна менш, чым летась. Убрана 80% плошчаў. Некранутымі засталіся 1700 гектараў плошчаў. На палеткі не можа зайсці тэхніка, ды не паспелі яшчэ зернебабовыя. Нам нужна полнота гектара. Вот оно, посмотрите, сколько вымочек. А это вымочка еще заделать, это уже заделано? Ну, что понятно, к примеру. Это вымочка вообще позаделать. Она заделается, самое печальное, она и погибнет. Там засохло, здесь вымокло, и в результате получаем средний. Правильно, а затраты несут. Мнюта – адна з гаспадарак, якая ўвойдзе ў склад інтэгрыраванай структуры. Рэарганізацыя прадпрыемстваў аграпрамысловага комплексу – галоўная тэма рабочай нарады, якая мела працяг на глыбоцкім камбікормавым заводзе. Размова ішла пра перспектывы маштабнай рэарганізацыі прадпрыемстваў аграпрамысловага комплексу, якая праводзіцца ў рэгіёне. Цяпер прадпрыемствы АПК, якія ўвайшлі ў інтэграцыйныя структуры, атрымалі растэрміноўку пагашэння крэдытаў і іншыя фінансавыя паслабленні. У выніку арганізацыям дадзена магчымасць выкарыстоўваць прыбытак не на пагашэнне працэнтаў па крэдытах, а накіроўваць грошы на развіццё. Галоўная мэта – павысіць эфектыўнасць вытворчасці, знізіць выдаткі, выйсці на прыбытковую працу і праз некалькі гадоў вярнуць усе пазычаныя сродкі банкам. Источники развития – это как раз то, что первые проценты, которые мы ранее возвращали в банк, они в основе своей сегодня, благодаря указу, суммы денег пойдут на развитие этих предприятий. Значит, мы не будем проедать, мы просто пустим их на развитие. Это основа основ. А при этом создание технологической структуры, она прежде всего технологическая, позволит снизить затратную часть. Затраты. Сегодня крайне высокие затраты продукции. И вот в результате вот этих двух основных сочетаемых мы получим. Зараз у інтэграцыйных структурах вырабляецца каля 30% валавой прадукцыі АПК Віцебскай вобласці. У перспектыве гэтая лічба павінна скласці каля 70%. Юлія Устінова, Ян Пчэльнікаў, навіны, Глыбоцкі раён. Напярэдадні 1 верасня ў рэгіёне прайшоў абласны суботнік. У ім прынялі ўдзел больш за 250 000 чалавек. Заробленыя на суботніку сродкі пайшлі на падрыхтоўку школ да новага навучальнага года і правядзенне абласнога свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016 у Сянно. Палова грошай засталася ў раёнах. Многія ў гэты дзень працавалі на сваіх рабочых месцах. Некаторыя аб'екты наведала наша здымачная група. Колькасць зваротаў на прамую тэлефонную лінію да старшыні Сенінскага райвыканкама знізілася ў разы. Такая тэндэнцыя, звязаная з падрыхтоўкай горада да правядзення абласнога свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016. Райцэнтр значна змяніўся, адрамантаваныя дарогі, добраўпарадкаваныя тэрыторыі, капітальным рамонтам ахоплены больш за 30 дамоў. Горад, які зараз больш падобны на вялізную будоўлю, паступова набывае новы выгляд. Нацеливаем людей, что пока есть здесь строители, чтобы оперативно реагировали, давали замечания некие, чтобы мы сразу устраняли это все. Поэтому, да, есть вопросы, которые, в частности, и связаны, значит, почему там сделали, а мне не сделали. Есть и такие. Но мы как бы людей нацелим, что невозможно сегодня все охватить ввиду ограниченных финансовых ресурсов, поэтому необходимо подождать в следующем году. Сделаем.
значит, кричащие вопросы, сейчас снимем, что надо снимать. Что не надо снимать, подождет, то отлаживаем немножко попозже. То есть, ну, ведем такую планомерную работу. На чарговую прамую тэлефонную лінію да старшыні Сенінскага райвыканкама паступіла каля дзесятка тэлефонных званкоў. Яны тычыліся пытанняў водазабеспячэння, работы гарадскога пасажырскага транспарту і добраўпарадкавання тэрыторый. У праблемах разбіраліся неадкладна. Па двух адрасах прадстаўнікі ўлады выехалі адразу пасля завяршэння тэлефоннага дыялогу, каб на месцы ацаніць сітуацыю і дапамагчы жыхарам. На абласны суботнік выйшлі і жыхары Сянно. Яны рыхтуюць свой горад да свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016. За апошнія некалькі месяцаў горад змяніўся. Новы выгляд набыла цэнтральная плошча. Мадэрнізаваны дом культуры, адрамантаваныя дарогі, блізіцца да завяршэння будаўніцтва ЗАГСа і рэканструкцыя фізкультурна-спартыўнага комплексу. Наша здымачная група выйшла на суботнік разам з жыхарамі сталіцы абласных Дажынак. Сянно да абласнога свята рыхтуюць талакой. Пачынаючы з вясны, суботнікі ў райцэнтры штомесяц. Раённы быў 2 тыдні таму. Тады папрацаваць на карысць горада выйшлі больш за 6 000 чалавек. Цяпер абласны. Асноўныя работы па падрыхтоўцы школ да новага навучальнага года. Другая сенінская школа за лета перажыла рамонт і зараз наводзіць апошні лоск да Дня ведаў. За парты 1 верасня тут сядуць больш за 500 вучняў. Настаўнікі ў чаканні дзяцей узялі ў рукі і рыдлёўкі, і кісці. Мы занимаемся благоустройством школы, засаживаем цветы, облагораживаем территорию, чтобы была школа красивой, приятной. Готовы к 1 сентября. Все учителя, да, вышли сегодня на последний штрих. Сегодня у нас к 1 сентября подготавливаем школу, чтобы встретить в новой, обновленной, красивой, яркой школе наших первоклассников и всех учеников нашей школы. Раённы ЗАГС у Сянно пабудавалі з нуля. Працуюць тут віцебскія рабочыя. Засталася толькі ўнутраная аддзелка ды прылеглая тэрыторыя. Яе ўпрыгожыць фонтан і скульптурная кампазіцыя. ЗАГС мы строим с начала мая месяца. На объекте постоянно работает около 20 человек. На данный момент мы заканчиваем отделочные работы внутри здания, доделываем, что осталось по наружному благоустройству. Здесь вот будет рабочий кабинет, и учитывая то, что солнце сюда будет попадать очень редко, то вот строители постарались и сделали нам такой солнечный кабинет, такие солнечные стены, пол замечательно красиво. Начальнік раённага ЗАГСа Вольга Мілешка з самага ранку паспела правесці рэгістрацыю шлюбу і адразу на суботнік. Пераезд у новы будынак яна не проста чакае, а набліжае ўласнымі рукамі. Сёння прыйшоў час прыбраць будучы кабінет. За тыдзень да запланаванага новоселья тут штодзень будзе свой суботнік. 2 человека работает в отделе ЗАГСа, и мы сегодня тоже готовимся к переезду. То есть мы уже просматриваем свою, какие предметы мы с собой заберем. Мы сняли уже картины, которые у нас есть. Мы их готовим, мы их чистим, чтобы уже перенести в новое здание. Адны дапамагаюць працай, іншыя фінансамі. Частка заробленых падчас абласнога суботніка сродкаў пойдзе на падрыхтоўку Сянно да свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016. Куды накіраваць грошы, тут ужо вырашылі. От областного субботника планируем деньги направить на обновление стел, въездной стелы Сенно и Сенинский район. Значит, также планируем за областной субботник приобрести, значит, спортинвентарь, потому что надо в ФСК делать обновление, потому что новый спортзал, необходимо поставить новое оборудование. Ну и посмотрим, надо будет что-то к Дажинкам, может быть, сувенирная какая-то продукция пойдет. Ну, где-то посмотрим во дворы, необходимо поставить детскую игровую площадку. Да абласных Дажынак у Сянно новый выгляд набудуць больш за 1,5 аб'ектаў. Шанаваць лепшых хлебаробаў в области тут будуць у канцы верасня. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Сянно. Тэмпы і якасць будаўнічых работ у Сянно, дзе рыхтуюцца да правядзення свята працаўнікоў вёскі Дажынкі 2016, праінспектаваў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Губернатар ацаніў зробленае не толькі з пазіцыі прадстаўніка улады, а і як гараджанін, якому жыць і працаваць у Сянно. Разам з работнікамі аблвыканкама галоўныя аб'екты абласных Дажынак наведаў і наш корэспандэнт Сергей Мисурагин.
За апошнія некалькі месяцаў райцэнтр значна змяніўся. Мадэрнізацыя, рэканструкцыя і будаўніцтва закранула 180 аб'ектаў. Новы выгляд набыла цэнтральная плошча, другое жыццё ўдыхнулі ў Дом культуры. Адрамантавалі дарогі, хутка завершыцца будаўніцтва ЗАГСа і рэканструкцыя фізкультурна-спартыўнага комплексу. Менавіта з апошняга аб'екта пачаў сваю азнаямляльную рабочую паездку Мікалай Шарснёў. Усім вядома, якую ўвагу старшыня аблвыканкама надае здароваму ладу жыцця і прыцягненню жыхароў рэгіёну да занятку фізкультурай і спортам. Таму ў Сяно пабудавалі шматфункцыянальную спартыўную арэну з сучасным легкаатлетычным ядром. Такому можа пазайздросціць і абласны цэнтр. І ўсё ж справа, на думку губернатора, даведзена не до конца. Мы нашли решение все-таки, как на месте, где сегодня, можно сказать, растет бурьян, кусты, привести это в порядок. И наверняка мы поставим еще несколько уличных спортивных площадок, где дети, взрослые, любые желающие будут заниматься сегодня теннисом, бадминтоном, ну и какими-то другими видами спорта. Далее рушим на галоўную плошчу города. Тут сканцэнтравана большасць аб'ектаў будучых дажынак. Мікалай Шарснёва зусім не ўразіла каляровая гама, у якой прадстаў адноўлены фасад будынка райвыканкама. Помнік загінуўшым героям у часы Вялікай Айчыннай вайны таксама трэба дапрацаваць. Ён поўнасцю павінен быць выкананы з граніту. Няма пакуль цэльнай карціны і ў Сенінскім парку 3 герояў. Трэба прадумаць, дзе ўсталяваць інфармацыйныя стэнды і правесці азеляненне. Але самыя важкія прэтэнзіі з боку губернатара выклікаў будынак раённага ЗАГСа. Пралікі праекціроўшчыкаў проста кідаюцца ў вочы. Дворец бракосочетания – это что-то должно быть мечтательно, воздушно, все в белом. Все в праздничном, все в нарядном, в позолоте. Но, к сожалению, мы увидели как раз-то, вы видели, что совершенно не то. Это отголоски еще тех, так скажем, времен прошлого века. К сожалению, многое уже не поправим, но еще кое-что мы поправим. Падводзячы вынікі рабочай паездкі, губернатар падкрэсліў, што пэўную заўвагі маюць месца, але рашаюцца яны ў рабочым парадку. Трэба ўлічваць маштабнасць і размах будаўніцтва ў Сяно, каб асэнсаваць, якую вялізную справу зрабілі ў райцэнтры за невялікі час. Мы сегодня при минимальном бюджетировании данного объекта делаем настолько красочный объект, нужный для города объект. Действительно, это место будет культовое для жителей Сенинщины, и для молодежи, и для детей, и для взрослых. Мы практически учитываем здесь все интересы абсолютно разновозрастных людей. Вот это самое главное. Если есть какие-то очень острые, которые необходимо решить, но их не решили по каким-то причинам, у нас остается еще месяц, вот мы должны принять решение, как это сделать и какими силами. Да абласных дажынак у Сяно новы выгляд набудуць каля 180 аб'ектаў. Шанаваць лепшых хлебаробаў в области тут будуць у канцы верасня. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. Маштабная акцыя ў цэнтры ўвагі «Дзеці», якая прымеркаваная да пачатку новага навучальнага года, прайшла ў Віцебску. Супрацоўнікі МНС правялі яе ў буйных гандлёвых цэнтрах горада, якія спецыялізуюцца на продажы тавараў школьнага асартыменту. Арганізавалі пазнавальныя гульні, віктарыны, конкурсы по правилах супрацьпожарной безопасности. В республике произошло за 7 месяцев текущего года 54 пожара, виной в которых стали дети. Если говорить по сравнению с прошлым годом, то есть положительная тенденция. В прошлом году было 73 пожара. Наверное, такую работу мы проводим с детьми все-таки не зря и с родителями. Віцебскім супрацоўнікам МНС удалося зацікавіць бацькоў і дзяцей, наглядна прадэманстраваць правілы паводзін пры ўзгаранні бытавых прыбораў, навучыць дзяцей грамотно выкликать ратаўнікоў. Мирослав, а ты знаешь, по какому телефону нужно вызывать спасателей? Да. По какому? 101 и 112. Какой ты молодец. Сегодня я научился, как вызывать пожарную и чем можно потушить пожар. Мы с ребенком сегодня научились, как тушить пожар из розетки. Вот, для меня некоторые вещи были в новинку. Вот, еще нам дали вот такие вот интересные брошюрки, памятка для родителей и безопасность наших детей. И мы обязательно с ребенком почитаем и познакомимся с полезной и нужной информацией. Да правядзення акцыі далучыліся вучаніцы профільнага класа 31-й сярэдняй школы. Другі этап, які пройдзе з 1 по 15 верасня, супрацоўнікі МНС правядуць у агульнаадукацыйных установах. Мне и моим подругам, одноклассницам очень интересно и полезно принять участие в акции, научить чему-то деток маленьких.
Ну, в будущем я хочу стать сотрудником МЧС. Третий этап, мы уже выйдем в дошкольное учреждение образования. Здесь мы готовим театрализованные постановки для детей, потому что малыши не воспринимают информацию такую, которую могут воспринять взрослые. Здесь мы уже готовимся основательно, готовим вместе с юными спасателями пожарными, готовим театрализованные постановки. Завершится штогадовая акция ў цэнтры ўвагі дзеці 30 верасня. Аўтамабілі ДАІ ў грамадзянскім выкананні дзяжураць паблізу нерэгулюемых пешаходных пераходаў у Віцебску. Супрацоўнікі фіксуюць на відэакамеру парушэнні вадзіцеляў, якія не прапускаюць пешаходаў, і перадаюць інфармацыю патрульнаму экіпажу, які спыняе аўтамабіль парушальніка і прыцягвае да адміністрацыйнай адказнасці. Люди об этом знают, поэтому передают друг другу информацию, и заметно сократилось количество нарушений именно со стороны водителей транспортных средств. Где-то экипажем, который работает по данному нарушению, где-то в течение часа выявляется 2-3 нарушения ПДД. Это положительная динамика, и мы надеемся, что в целом количество нарушений со стороны водителей по данному пункту правил сократится. Уже с начала этого года совершено 95 ДТП с участием пешеходов, в которых 20 человек погибло и 90 получили травмы различной степени тяжести. Такие нетрадыцыйныя методы работы Дзяржаўтаінспекцыя в области прымяняе для снижения колькасці дорожно-транспортных здарэнняў з удзелам пешаходаў и стабилизации дорожной обстановки. У Віцебску не падзялілі дарогу два магутныя мазы. Дорожно-транспортнае здарэнне адбылося ў чацвер раніцай на мосце Блохіна, які злучае вуліцы генерала Белабародова і Будзёнага. 20-тонны аўтамабіль МАЗ, які перавозіў збожжа, сутыкнуўся з 10-тонным мазам зломам каляровых металаў. Апошні перакуліўся. На праезжую частку высыпаліся металічныя вырабы і разлілося дызельнае паліва. Ахвяр і пацярпелых няма. На працягу гадзіны быў абмежаваны рух транспарту. Работнікі МНС з дапамогай пеннай падушкі перадухілілі ўзгаранне паліва. Праводзіцца маніторынг стану вады на заходняй Дзвіне ў раёне месца здарэння на прадмет забруджвання нафтапрадуктамі. Па факце ДТЗ вядзецца разбіральніцтва. Дапамога побач. Ратаўнікі Беларусі распрацавалі новую версію мабільнай праграмы, якая дазваляе хутка зарыентавацца ў нестандартнай сітуацыі. Напрыклад, разбілі градуснік, адбылося дарожна-транспартнае здарэнне, убачылі падпалены лес на вуліцы Навальніца. У новую версію праграмы дадалі апавяшчэнне пра неспрыяльныя і небяспечныя з'явы надвор'я. Карыстальнікі будуць атрымліваць своечасовае апавяшчэнне пра штармавыя папярэджанні ад гідраметцэнтра разам з рэкамендацыямі ратаўнікоў, як паводзіць сябе ў таких обставинах. Главная задача которого является помочь человеку эффективно действовать по принципу 5 шагов. На сегодняшний день в разделе «Что делать» около 50 уже тем, которые помогают человеку ориентироваться в той или иной ситуации. Вот, так как зачастую человек, если какая-то либо ситуация происходит, он теряется, не знает, как себя вести, и здесь вот именно приходит на помощь данное мобильное приложение. Немаловажным функцией стало это создание кнопки 112, это звонок в службу МЧС, но здесь спасатели еще добавили дополнительные функции, где можно ввести номера телефонов родных, врачей, это немаловажно для людей, которые страдают различными заболеваниями. У апошняй версіі праграмы змешчаны артыкулы ў раздзеле «Энцыклапедыя» і можна праверыць атрыманыя веды. Можна нават адправіць каардынаты, калі раптам згубіліся ў лесе. Мабільная праграма МНС Беларусі «Дапамога побач» будзе далей удасканалівацца. Зараз ёю карыстаюцца каля 20 000 уладальнікаў планшетаў і смартфонаў. Каля 130 тонн садавіннай прадукцыі, якую перавозілі незаконна, спынілі ў жніўні віцебскія мытнікі. У адным выпадку быў затрыманы грузавы аўтамабіль, які перавозіў вінаград. Неабходных дакументаў і фітасанітарных сертыфікатаў у вадзіцеля не аказалася. Прычым канечнай кропкай павінна была быць Орша, аднак аўтамабіль спынілі на мяжы з Расіяй. Падобны выпадак адбыўся і на Полатчыне. Мытнікі затрымалі 6 вялікагрузаў з садавінай агульнай вагой больш за 100 тонн. Кошт партыі склаў звыш 400 000 рублёў. Акрамя таго, перавозчык неправамерна выкарыстоўваў 2 паўпрычэпы-рэфрыжэратары, якія таксама былі затрыманы. Іх кошт склаў каля 130 000 беларускіх рублёў. Па абедзвюх справах распачаты адміністрацыйныя працэсы.
У Віцебску праваахоўнікі затрымалі арганізаваную групоўку, якая займалася вымагальніцтвам грошай у таксістаў. 4 мужчын на працягу 2 гадоў трымалі ў фінансавай залежнасці перавозчыкаў, якія працавалі на паркоўках ля начных клубаў і гандлёвых цэнтраў. Следчыя зараз высвятляюць колькасць пацярпелых і сумы даніны, якую выплачвалі таксісты. В состав криминальной группы входило 4 жителей города Витебска. Лидер группы 83-го года рождения, ранее судимый, имел некоторое влияние в криминальной среде города. Было установлено, что за мнимое покровительство ежесуточно собиралась дань с каждого водителя такси. Тому, кто отказывался платить, поступали угрозы физической расправе либо повреждения автомобиля. Следователями предъявлено обвинение молодым людям в возрасте от 28 до 32 лет. С момента задержания они находятся под стражей. В настоящее время следователи обращаются с просьбой гражданам, которые пострадали от действий обвиняемых, а также которым что-либо известно о противоправных действиях указанных лиц, обратиться в Управление Следственного комитета по Витебской области или по телефону 102. Па дадзенай справе прызначаны шэраг мерапрыемстваў, накіраваных на ўстанаўленне эпізодаў злачыннай дзейнасці. Больш за 50 команд сабраў віцебскі гарадскі турнір па баскетболе 3х3. Сёлета стрытбол ладзіўся сярод розных узроставых катэгорый. Самыя маладыя ўдзельнікі – хлопчыкі і дзяўчынкі да 12 гадоў. Гульня такога фармату патрабуе не толькі індывідуальнага майстэрства, але і арганізаванасці і адказнасці. Інтарэс да яе вялікі і расце з кожным годам, як і колькасць удзельнікаў. Спаборніцтвы праходзілі ўвесь дзень з ранку да вечара, а завяршыліся яны выступленнем мужчынскіх і жаночых каманд. Привлекателен тем, что, во-первых, можно играть и на улице, и в зале, тем, что это соперничество, есть 3х3, есть 5х5, то есть это обыгрыш 1 на 1, это контактная игра, то есть именно тем, что ты взаимодействуешь с соперником, ты хочешь стать лучше. Здесь, конечно, труднее играть, потому что 5 на 5 легче играть, там и все могут помочь, и сразу все стоят по своим местам вообще, и можно любую комбинацию сделать, а здесь их приходится переставлять всех, поэтому приходится учиться. За 4 года мы из 32 команд и 1 турнира выросли в 7 самостоятельных турниров, и порядка 30, 50, бывает 60-70 команд принимают участие у нас. В каждой возрастной категории. Благодаря интернету сейчас все узнают о нашем турнире, и из, скажем так, областного мероприятия мы уже переросли в республиканский, и даже регулярно к нам приезжают команды из России. Пераможцы вызначыліся ў 4 узроставых катэгорыях. Ніводная каманда-ўдзельніца не засталася без спецыяльных падарункаў, якія падрыхтавала Віцебская абласная федэрацыя баскетбола. У абласным выканаўчым камітэце ушанавалі трэнераў і спартсменаў зборнай Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце. На 31-х летніх алімпійскіх гульнях у бразільскім Рыа-дэ-Жанейра віцяблянін Уладзіслаў Ганчароў, які трэніруецца пад кіраўніцтвам Вольгі Ўласавай, заваяваў для нашай краіны адзінае алімпійскае золата. Падчас размовы з губернатарам было прынята рашэнне пабудаваць у Віцебску новую спецыялізаваную залу для скачкоў на батуце. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. На пачатку сустрэчы мы скарысталіся невялікай паўзай і ўзялі інтэрв'ю ў нашых спартсменаў. Алімпіяда ў Рыа-дэ-Жанейра ўжо стала гісторыяй, і было цікава даведацца, чым зараз займаюцца віцебскія скакуны на батуце. Хожу на тренировки, живу обыденной жизнью. А какие соревнования в будущем ждут? К чему готовитесь? Ну, следующее соревнование будет Кубок Республики Беларусь в Минске в октябре месяце, а если смотреть на международные, то это в феврале месяце Кубок мира в Баку. Тренируемся, тренировки так и продолжаются. Как приехали, мы не отдыхали, отдых у нас только впереди. Чтобы не выйти полностью из формы, нужно поддерживать себя немного и ходить в спортивный зал постоянно. В планах есть один спортсмен. Надеюсь, что тренер нас услышит, и он будет тренироваться у нас. Конечно, резерв у нас есть, и это как бы продолжение национальной команды. Поэтому у нас много спортсменов, которые, можно сказать, дышат в спину национальной команды.
Віншавалі і ўзнагароджвалі спартсменаў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарстнёў і старшыня прадстаўніцтва Нацыянальнага алімпійскага камітэта ў Віцебскай вобласці Владзімир Цярэнціў. У прадстаўнікоў улады было не менш пытанняў да трыумфатараў алімпіяды. Ці не было на нашу каманду ціску з боку арганізатараў і сапернікаў? Як удалося абыграць кітайцаў? Чаму не атрымалася фінальнае выступленне ў нашых жанчын? На ўсё гэта былі свае прычыны і абставіны. Увогуле трэнерскі штаб разлічваў на бронзавую ўзнагароду, але Уладзіслаў Ганчароў выступіў бездакорна і заваяваў першую алімпійскую ўзнагароду ў гісторыі беларускіх скакуноў на батуце. Гэты вынік даў права трэнеру нацыянальнай зборнай Вольгі Уласавай пачаць размову з губернатарам аб магчымасці будаўніцтва новай спартыўнай залы ў Віцебску. Існуючым арэнам не хапае вышыні і сучаснага абсталявання. Старшыня аблвыканкама ні секунды не вагаўся, каб падтрымаць гэтую ідэю. Сегодня есть школа батутов, и эта школа должна жить и развиваться. Для того, чтобы развивалась, нужна хорошая материально-техническая база. К сожалению, наши батутисты, я не скажу, что были ею обделены, но очень давно ничего нового не строилось. Поэтому главный сегодня посыл, для того, чтобы получать результаты, надо улучшать материально-техническую базу. И самое важное, это надо строить новый дворец. Да, из легких конструкций, но он должен быть, чтобы позволял нам сегодня замахиваться на медали и мирового уровня, и на медали, конечно же, следующей Олимпиады в Токио. Таксама губернатар прапанаваў выпрацаваць паслядоўную праграму будаўніцтва і ўводу ў строй спартыўных аб'ектаў у вобласці. А першым крокам на гэтым шляху стане адкрыццё спецыялізаванай залы цяжкай атлетыкі. Сергей Мисурагин, Александр Простаўка, навіны Віцебск. Алімпійскі чэмпіён па скачках на батуце Уладзіслаў Ганчароў, безумоўна, галоўны спартыўны ньюсмейкер апошніх тыдняў. Аднак і пра прадстаўнікоў іншых відаў спорту, няхай і не такіх зорных, не будзем забываць. Команды Витебской области гульнямі на выездзе пачнуць матчы адкрытага чэмпіянату Беларусі по хоккею, а мясцовыя футбольныя каманды чакаюць супрацьстаянні з лідарамі нацыянальнага розыгрышу. З апошнімі спартыўнымі навінамі мой калега Сергей Мисурагин. Мясцовыя аматары хоккея Вольга з нецярпеннем чакаюць пачатку чэмпіянату. Наваполацкі «Хімік-СКА» з-за фінансавых праблем прапусціў Кубак Беларусі. І зараз балельшчыкам цікава, як будзе выглядаць каманда ў гэтым сезоне. Футбольных фанатаў цікавіць, ці зможа наваполацкі «Нафтан» захаваць прапіску ў вышэйшай лізе, а футбольны клуб «Віцебск» як мага вышэй узняцца па турнірнай лесвіцы. Аб гэтым і не толькі ў кароткім спартыўным анонсе. І ўсё ж такі напрыканцы выпуску зноў вяртаемся да галоўнай тэмы адыходзячага тыдня, дзень ведаў і пачатак новага навучальнага года. Цудоўны падарунак атрымалі жыхары Першамайскага раёна. Ля 23-й школы адкрылі новы сквер і назвалі яго «Школьны». Новае месца адпачынку стане цэнтрам мікрараёна і аб'яднае суседзяў. Пра даўнія добрыя традыцыі, якія варта захоўваць у матэрыяле Інны Кірыенкавай. У меня подрастает внучок, пойдет в эту школу. И будет очень приятно мне и внучку посидеть другой раз в скверике, подождать его, когда он выйдет со школы, встретить его. И я в этой школе сама училась, и дочка моя училась, его мама. І он теперь будет учиться в этой школе. У Таісіі Ягоравай, як і ў большасці жыхароў гэтага мікрараёна, з гэтым скверам звязаны дарагія сэрцу ўспаміны. Тут прайшло дзяцінства, маладыя гады, выраслі дзеці, падрастаюць унукі. І так прыемна бачыць, што любімае месца адпачынку значна попрыгажэла. Спасибо, конечно, администрации города, администрации района за то, что они просто организуют вот эти праздники, праздники воспоминаний. Адразу стало комфортно усім, і малым, і дарослым. Заасфальтавалі дорожкі, упрыгожылі клумбы кветкамі, установили лаўкі. Чым маглі, дапамаглі прадпрыемствы района и школа. Нашли возможность поучаствовать в том, чтобы облагородить вот этот сквер. Сделали хорошую скамеечку, которую наши работники здесь установили. Я думаю, что и люди, которые здесь живут, да и наши работники с удовольствием отдохнут в этом сквере. Мы работали здесь на всех субботниках, начиная с весны. Помогали благоустраивать, рассыпать землю, укладывать бордюры. Выходили по собственной личной инициативе для того, чтобы поддерживать здесь порядок, что и будем делать впредь, и воспитывать это в наших детях. Сквер, які атрымаў назву «Школьны», ператварыўся ў вялікую гульнявую пляцоўку. Юным удзельнікам свята было чым пазабавіцца. Для іх арганізавалі конкурсы малюнкаў на асфальце, майстар-класы па выцінанцы і пляценні бісерам, гульні з аніматарамі на хадулях. Не сумавалі і дарослыя, разам бавілі час і атрымлівалі асалоду ад святочнага дзейства. Я сама учусь в этой школе и перехожу в 4 класс. Здесь очень стало красиво, намного очень стало красиво. Хочется очень выйти погулять после школы.
здесь, посмотреть на цветы. Скамеечки вообще замечательные. Когда я здесь выросла сама в этом районе, скамеечек я не помню за всю свою жизнь, я не помню, чтобы были скамеечки. Сейчас удобно и хорошо. Ужо хутка зазвініць школьны званок, і больш за 470 навучэнцаў гэтай школы сядуць за парты. А з вокнаў будзе праглядваць іх прыгожы сквер. Адных ён будзе натхняць на добрыя адзнакі, а кагосьці клікаць на першае спатканне. Інна Кіріенкова, Ян Пчельнікаў, навіны Віцебск. Яблыні зацвілі ў жніўні. Незвычайную з'яву назіраюць зараз жыхары Браслава. На дрэвах, якія далі ураджай у гэтым годзе, зноў з'явіліся бутоны і нават завязі. Браслаўчане лічаць, што яблыні пераблыталі час з-за цёплага і вільготнага надвор'я. І хоць другога ураджаю не чакаюць, лічаць гэта добрай прыкметай. Селфі са жнівеньскімі яблыневымі кветкамі ўпрыгожылі не адну асабістую старонку ў сацыяльных сетках, а фотаздымкі з'явіліся ў мясцовай газеце. У нас такого никогда не было. Впервые в этом году произошло чудо какое-то. Пришли в сад и смотрим, яблони наши зацвели. Всегда нужно верить в добро, поэтому мы тоже думаем, что это к хорошему. У выпадкі, калі пладовыя дрэвы і кусты ў канцы лета зацвітаюць зноў, батанікі не лічаць цудам. Так дрэвы адгукаюцца на рэзкую змену тэмператур. У бліжэйшыя дні па вобласці чакаецца вільготнае і ўмерна цёплае надвор'е. Кароткі прагноз ад сіноптыкаў праз некалькі секунд. А наш выпуск на гэтым завершаны. Вынікі наступных 7 дзён таксама будзем падводзіць у нядзелю. Удалага тыдня, убачымся ў эфіры.